Прывітанне, дражэнькі. Думаеце, я ў вёске? Не, я ў Варшаве. І зараз раскажу пра гэты цікавы раён, які называецца аседле Прыязнь. Сяброўства. Сярод сучасных кварталаў Варшавы ў раёне Бімова захаваўся унікальны квартал драўляных дамоў. Яго гісторыя пачалася ў 1952 годзе, калі ў Варшаве пачалі будаваць палац культуры і навукі. І для тысяч савецкіх рабочых, якія прыехалі на будоўлю, пабудавалі жыллё, і ўзнікла асобнае паселішча са сваімі клубам, лазняй, бібліятэкай і нават уласнымі спартыўнымі пляцоўкамі. Аседле было абмесена плотам і ахоўвалася, улада баялася канфліктаў паміж мясцовымі жыхарамі і савецкімі рабочымі. Тут жыло каля 4000 чалавек, але калі будаўніцтва палаца культуры скончылася, рабочыя пакінулі паселішча. Аседле не знікла, яго перадалі універсітэтам, і драўляныя дамы сталі студэнцкімі інтэрнатамі і жыллём для выкладчыкаў. З таго часу Прыязнь ператварылася ў асаблівы студэнцкі квартал, дзе на працягу дзесяцігоддзяў жылі тысячы студэнтаў, маладых навукоўцаў. Тут праходзілі фестывалі, студэнцкія святы і легендарныя вечарынкі. Але лёсу гэтага месца не раз пагражала небяспека. З-за высокай вартасці зямлі ў Варшаве неаднаразова з'яўляліся планы знесці гэтае аседле, але яно выжыла. Сёння Прыязнь – гэта сапраўдны гістарычны феномен. Невялікая драўляная вёска сярод вялікага мегаполіса, дзе шмат зеляніны і вузкія вуліцы без назваў. Тут і цяпер жывуць студэнты і жыхары Варшавы, сам квартал у апошнія гады атрымаў статус гістарычнай спадчыны, каб захаваць яго для будучых пакаленняў. Аседле Прыязнь – гэта напамін пра складаныя часы, але і пра тое, як гісторыя можа захавацца ў самым сэрцы Варшавы. Ну што, спадабалася пра гэты куток Варшавы? Тады паставце падабайку і не забывайце падпісацца на мой канал.